Вітаю, шановнае гаспадарства, з вами зноў падкаст футбол паўсюль, другі эпізод. На жаль, нас сёння толькі два. Гэта я, Мікіта і Паўлюк. Вітаю ўсіх. Сёння мы перад апошнім турам АПЛ мы будзем больш, а нават не больш, мы будзем размаўляць толькі пра Англію, бо, на жаль, у іншых краінах часцей за ўсё першае месца вельмі хутчэй вырашылася, чым нам бы хацелася. Таму пра іншыя краіны мы ўжо будзем размаўляць наступным разам, калі мы будзем падсумоўваць цэлы сезон у Еўропе, мы будзем падсумоўваць усе турніры, ну і будзем размаўляць пра розныя інтрыгі на наступныя сезоны. А сёння мы будзем размаўляць пра Англію, мы паразмаўляем не толькі пра бітву ў Версе, вядома, у Англіі гэтыя бітвы паўсюль. І я думаю, што мы можам пачаць адразу з апошніх трох камандаў. Можа, цяжка назваць гэта нейкай сур'ёзнай бітвай, на жаль, хаця за 17 месца, то бок за месца, которое ратуе каманду, усё ж такі нейкая бітва была. Ноттингем Форест гэтую бітву выгулялі, яны у них толькі на 3 пункты больш, чым у Лютон Таун, але ўсё ж такі розніца галоў, яна іх ратуе. Таму мы пачнем з Лютон, Бёрнлі і Шеффілд Юнайтед. Ці гэта нейкі тренд? Некаторыя кажуць пра тренд у Англіі, хаця, гледзячы на мінулыя сезоны, я бы не сказаў, што гэта нейкі сур'ёзны тренд, бо ўсё ж такі ў мінулым сезоне вылецелі 3 каманды, которые ўжо былі ў АПЛ, а 3, которые толькі туды трапілі, яны захавалі свае месцы. Я праверыў яшчэ мінулыя сезоны, і сітуацыі розныя. Вядома, што ёсць, што часцей за ўсё вылетаюць вось гэтыя каманды з першай лігі, але ўсё ж такі, ці гэта тренд, чаго ты чакаў ад новых камандаў, ці яны цябе расчаравалі? Ну, па шчырасці, расчаравалі. Я памятаю, калі была гэта ўся шуміха, вэрхал, калі яны вось толькі падымались, які футбол паказваў Бёрнлі ў чэмпіёншыпе пад кіраўніцтвам кампаніі, як яны там паказвалі прыгожы футбол, забівалі шмат галоў, і ўсе такія там вау, прыйдзе Бёрнлі, тут будзе ў АПЛ штосьці цікавае, новае. А выйшла зусім наадварот. 24 пункты, футбол часам яны паказвалі, канешне, прывабны, але настолькі нестабільная каманда. У абароне зусім усё жахліва. Ну, не ўзровень АПЛ, таму Бёрнлі цалкам вылятае. З расчараваннем, канешне, для мяне. Думаў, чакаў ад іх большага. Пры Шон Дайч яны ў свой час гулялі значна лепей, хоць і футбол быў не такі яскравы. Ну, Шеффілд, тут увогуле каментаваць штосьці цяжка. Поўны правал. 100 галоў прапусцілі, там усе антырэкорды абнавілі, ну, вылецелі ўжо даўным-даўно, ніякай барацьбы нікому тут не могуць навязаць. Лутон, да, вось Лутон адна з тых каманд, якая у меншай ступені расчаравала, паказвалі прываблівы футбол. Іхні трэнер зараз вельмі высока каціруецца, цікава, што з ім будзе. Сама каманда да апошняга вось змагаецца, нават ёсць яшчэ мікра ў іх мізэрная такая спадзеў, што яны там перамогуць. Ноттингем прапусціць там 5, яны заб'юць там 8. Ну, такое слаба верыцца, і наўрад ці гэта будзе, яны хутчэй за ўсё вылятаюць. Таму, да, вось Лутон з тройкі менш за ўсё як бы расчараваў. Ну, вось я пагаджаюся, што я бы нават сказаў, што Лютон наогул мяне не расчаравалі. Мне шкада, што яны не застаюцца ў прэм'ер-лізе, хутчэй. Ну, Або хтосьці правільна павінен. сказаць, хутчэй за ўсё. Ну. Бо яны... Гэта было сапраўднае шоу. Некаторыя матчы і нават супраць топаў. Там Так. у матчах па 7-8 галоў.
Так, маленькі горад, маленькае места, невялічкі клуб, который вось зрабіў такое сапраўднае шоу. Яны таксама Так, мяне зусім так. не расчаравалі. Найбольш так мяне расчаравалі Бёрнлі, бо так колькі я чуў у мінулым сезоне, і я таксама глядзеў некалькі матчаў у чэмпіёншыпе, і я чакаў нашмат большага тут, Ну інакш так, проста так. не можна сказаць. Ну, гэта Бо вось сучасны час, калі сацыяльныя сеткі, ўсё мы гэта глядзім, бачым, і яно як бы такое накідваецца, падаецца, да што там за Бёрнлі такія, а на самой справе ну, ці магчыма, яны, Не, канечне, яны ж правалілі. насамрэч, яны там знішчылі ўсю лігу, там яны Так, так, яны бесшансова там ўсё выгулялі, і было я бы такое, сказаў, тады што гэта правільна было, што ўсе лічылі, што будзе добра. Просто мне нават цікава, ці гэта можа гульцы там з пачатку сезону баяліся гуляць ці штосьці такое, ну, а яны потым ж просто здаецца ж зусім не падмацавалі свой склад, то бок пакінулі тое, што было там у чэмпіёншыпе. Усё ж такі АПЛ гэта зусім іншы ўзровень. Вось што і ім паказалі. Не, ну Хаця я памятаю, ну, некалькі разоў я за камандамі такімі, якія прыходзілі, там назіраеш, гульцы, якія змагаюцца, прабіваюцца там праз чэмпіёншып у АПЛ, потым хоп, там 10 гульцоў новых набываюць. Я думаю, што за фігня? Трэба ж аддзячыць тым хлопцам. Але вось на прыкладзе Бёрнлі гэта як бы такі добры прыклад, ну чаму ўсё ж такі трэба ўзмацняцца. калі купляюць 10 гульцоў, гэта таксама на плюс не грае, бо гэта зусім новая каманда, которую трэба зноў будаваць ад самага пачатку. І гэта нават невядома, ці гэта плюс ці мінус. Гэта Ну, можна я ж па-рознаму па я 10 разумею так, вёў, што ты пра ну, прыклад такі. Бо прыклад, вось да. калі ты сказаў пра 10 гульцоў, я адразу прыпомнілася, я адразу думаю пра Nottingham Forest. Ну, Бо яны ёсць. вось менавіта так і зрабілі. Да, да. Ну і выніку яны засталіся. Ну вось так, у них гэта так, у них гэта добры прыклад. Ну, хаця, да, Я ад ўсё іх ж таксама большага ж чакалі ўсе ад Ноттынгема. То бок, такая Ну так, трансферная кампанія, яны там тады прыходзяць гульцы з куплялі імёнамі, да. так, не найгоршых гульцоў, таму яны Так, а маглі. па факту ў іх правальны сезон таксама Таксама атрымаўся. так, тут я згодны. Ну, А Шеффілд таксама хачу дадаць, калі ты казаў, што ніхто нічога не можа супраць іх супрацьпаставіць, а мне адразу як фанату Чэлсі прыпомнілася нічыя з Шеффілдам і з Бёрнлі, але пра гэта мы ну, будзем трошкі пазней. ну да, ну да. Так. Таму так, на жаль, ўсё, што мы можам, гэта падзякаваць гэтым тром камандам: Лютон, Бёрнлі, Шеффілд. Лютону мы можам падзякаваць за цікавыя матчы. Бёрнлі мы можам, можа, пакуль яшчэ не падзякаваць, але проста пажадаць, каб у них засталося жаданне гуляць прыгожа. Ну і будзем таксама сачыць за тым, што ў них атрымаецца ў наступным сезоне у чэмпіёншыпе. Будзе Шеффілду цікава. так, а Шеффілду трымацца, проста можна пажадаць трымацца. Ну да. З чэмпіёнаў, чэмпіёншыпа, апошняе месца, такое, да. Не, чэмпіёнам усё ж такі былі Бёрнлі. Ой, Бёрнлі, да. Так. Але Яны Шеффілд другое таксама месца заняли. нядрэнна сабе паказвалі. Ну так. Цяпер мы можам перайсці да штрафаў, которых, шчыра кажучы, я не памятаю, каб у апошнія 15 ці нават 20 гадоў у Англіі давалі мінус пункты камусьці. Можа, я пра штосьці забыўся, але я гэтага не памятаю. Ну, я таксама не памятаю, каб такое было. Так. Звычайна грашовыя там штрафы, то і ўсё. Так, і вось я бы сказаў, што мне не вельмі спадабалася тое, як гэта зрабілі, што спачатку мінус 10 пунктаў. Вядома, што гэта ўсё ўплывае маральна на гульцоў. Потым усё ж такі добра, не, будзе менш, не мінус 10.
і пазіцыі Эвертону і Ноттынгем Форесту змяняліся ў табліцы не толькі праз іхнія вынікі. І гэтага я не зусім зразумеў. Як ты наогул што ты думаеш пра такія штрафы падчас сезону? Ну, блін, заўжды гэта, канешне, не вельмі прыемна, калі такое адбываецца. Я ўжо не кажу пра самі клубы, а пра лігу агулам, бо ты глядзіш, і там штосьці пад нейкія кабінетныя гульні адбыліся, нейкія суды. Няўжо гэта нельга там рабіць перад пачаткамі сезона? Вось абавязкова увесці такое правіла, што гэта павінна быць перад пачаткамі сезона. То бок, раз мы здымаем з Або Эвертона пасля. там, ну ці пасля, ну то бок у міжсезоне, да. Так, Ці так, мы так. здымаем з Эвертона, яны пачынаюць там з мінус 10. Там, бо гэта ненармальна. Яны гуляюць, Эвертон там былі досыць высока там. Потым вось гэта зняццё балаў, і як бы каманда трошкі паплыла. Ну, гэта неяк так супала ўсё. І потым канкурэнты заўжды трымаюць гэта. А вось у Эвертона мінус 10. Ну, напрыклад, яно так і застанецца. Там ідуць суды. Ну, гэта, канешне, блытаніна поўная, і такога быць не павінна. То бок, вось у міжсезонні гэта было б правільна і лагічна. Ну так, я таксама згодны, што гэта ўсё не вельмі прыгожа выглядае. Я яшчэ неяк прызвычаіўся да таго, што вось у Італіі, напрыклад, вельмі часта штосьці такое адбываецца, што там заўсёды мінус-пункты нейкія, і для мяне гэта вельмі італьянская гісторыя. Ну так. А ў Англіі гэта неяк дзіўна выглядае. Ну і калі паглядзець на сітуацыі Эвертону і Ноттынгем без гэтых мінус-пунктаў, Эвертон тады будзе на 11-м месцы. Я бы сказаў, што гэта досыць добры вынік, бо над німі Брайтон і Вестхэм, а нават гэта тыя ж самыя пункты, як у Брайтона і Борнмута. А гэта каманды, которые паказалі досыць добры сезон. Ніхто... Ну, добра, Брайтон... Ну, Брайтон, я так, думаю, так, мы чакалі сярэдні, трошкі да. больш, так. Але для Борнмута гэта вельмі добры сезон. І Эвертон, я думаю, што мы таксама не лічылі, што Эвертон пакажа больш, але і таксама я думаю, што яны занялі свае месца. Тым больш, што яны ў мінулым сезоне біліся за жыццё. Так, а тут такі вельмі добры сезон. І я бы толькі яшчэ дадаў, што калі павернуць Ноттынгему гэтыя 4 пункты, которые яны страцілі, тады ў нас наогул не было б ніякай барацьбы таксама за выжыванне. Ну так, быў бы відавочны разрыў, так. Так, і гэта зноў ж такі гэта сумна выглядае. Можа, яны там вырашылі вось дадаць гэтага шоу, і таму гэта дадалі гэтыя мінус-пункты. Ну да, АПЛ жа ж лепшая ліга ў свеце. Так. Давайте будзем уже па поўнай тут шоу лазіць. Ну, не ведаю. Магчыма, такая цікавая канспірологія. Так, ну, таму... Ну, вось, адзінае, што можна сказаць, мне хочацца сказаць пра гэтыя каманды, Эвертон, у них вось быў перыяд, калі яны не маглі выгуляць наогул матч. Я забыўся, якая там была серыя. Але ў них быў вельмі добры пачатак, цяжкая сярэдзіна, і вось цяпер пад канец яны зноў разагналіся, зноў набіраюць пункты. У апошніх 5 матчах яны 4 выгулялі. Таму... Так, яны ж фактычна можна сказаць, што Ліверпуль выбілі канчаткова, там яшчэ былі нейкія спадзевы, а яны ў дэрбі мерсісайдскім узялі і перагулялі, можна сказаць, чыстую. Ну вось у них з апошніх 5 матчаў гэта былі матчы супраць Шеффілда, Лютона. І цікава, што вось менавіта з Лютонам яны згулялі ўнічыю, у них не атрымалася іх выгуляць. Але вось з камандамі, которые ніжэй за Эвертон, яны стабільна набіраюць пункты. Не хачу казаць, што яны для них не супернікі, але гэта просто каманда, которая стабільна гуляе супраць камандаў горшых. Ну так, это ж як бы Шон Дайч, он уже такі
дасведчаны трэнер Так, так, вельмі. так. Ён ведае, дзе трэба настроіць, дзе абавязкова трэба ўзяць пункты. Ну, а дзе проста пазмагацца, згуляць, там аўтобус прыпаркаваць, вось такое. Ну, як з грандамі там, і можа атрымаецца што-небудзь. І вось як бы у яго атрымалась. Эвертон нават лепей, чым таксама змагаўся за выжыванне, канешне, але лепей, чым у мінулым сезоне. Так. Там зусім усё было на тоненькага. А тут вось у канцоўцы дадалі значна і спакойна ўжо зараз нічога ім не трэба, дагульваюць апошнія туры. Так, таму паглядзім яшчэ для мяне Эвертон у наступным сезоне будзе цікавай таксама камандай, бо ўжо не павінна быць гэтых мінус пунктаў, і я думаю, што у них будуць грошы на тое, каб купіць пару нядрэнных гульцоў, і там яны могуць працягнуць барацьбу за 9, можа нават 8 месца, але ўжо Ну, ў топ-10, скажам. Ну, яны як бы так, яны ж там па фінансам увогуле як бы вельмі высока. Яны клуб Сярод не бедны, клуб. напэўна, багаты, Так, так. так, да. І таму ад іх заўжды чакаюць, што яны будуць там змагацца, калі не за чэмпіёнства, там і лігу чэмпіёнаў, то за там еўракубкі, але заўжды штосьці там ім не шанцуе, то там трэнеры гэтыя мяняюцца, здаецца, прыходзяць і трэнеры неблагія. Але штосьці ў іх усё не атрымліваецца. Не хапае вось нейкай якасці, прарыву такога. Ну, Вось я не быў ведаю. папа Карла, але прыйшоў у Рэал і сказалі, што хоць Ну, да нас. так, карацей, да. Я не думаю, што Шон Дайч можа ім даць вось такую якасць. Ну, не той гэта трэнер, як па мне. Ну, хаця паглядзім. Ну, пункты яны з ім зарабляюць. Можа, тут няма мовы пра нейкі прыгожы футбол, але ўсё ж такі пункты ёсць, а там ужо паглядзім, што будзе. Але гэта так, гэта справы наступнага сезону. Ну, так. Далей у нас ідуць цікавыя вельмі каманды, і я бы назваў гэтыя каманды камандамі з патэнцыялам. Гэта Вулфс, гэта Фулхэм, гэта Борнмут, і ў апошнія тыдні гэта Крыстал Пэлас таксама. І так. Крыстал Пэлас наогул таксама апошнія 5 матчаў, 4 перамогі. У Вулфс, на жаль, іншая гісторыя, там 5 матчаў і 4 паразы. Але гэта каманды, да которых цяжка прыязджаць, гэта каманды, з которымі цяжка гуляць. Пра Борнмут наогул кажуць многа, пра іх трэнера, што можа нават гэтага трэнера захочуць нейкія каманды сільнейшыя. Ён ж, здаецца, працягнуў кантракт там. Яшчэ. Шчыра кажучы, Зусім недавно. Я нават не ведаю. Ну, так, ён працягнуў. Ну, вось я якраз такі гісторыя вось гэтых каманд, Фулхэм, Вулфс, Крыстал Пэлас, Борнмут, это ўсё гісторыя якасных трэнераў. Ну, на маю думку, што менавіта трэнеры. І вось гісторыі, зноў жа, яшчэ хачу дадаць гэтых каманд, 4 вось, ну, такіх сераднякоў у гэтым сезоне лігі. Яна і паказвае, чаму лічыць АПЛ адной з лепшых ліг. Там, ну, калі, я заўжды кажу, калі не лепшых, то самыя відовішныя, бо вось гэта як гуляюць вось гэтыя каманды сярэдзіны табліцы. Бо кожная каманда, будь то Ман-Сіці, там, ці Ліверпуль, ці Арсенал, яны заўжды, ну, іх заўзятары, яны, калі едуць туды ў госці, яны закладваюць, што тут мы можам згубіць пункты. Ну, то бок, гэта не абмяркоўваецца, это можа здарыцца. Ну, таму вось, як бы, але ўсе гэтыя каманды маюць вельмі крутога трэнера, якасна, ну, на маю думку, і зноў жа ж, Брайтон той же ж, да, ён 10-е месца займае крыху вышэй, Дэ Дзербі. Яго там, калі вось пачаліся тыя ўсе сыходы, там, трэнераў, Дэ Дзербі там называўся той Ліверпуль, Баварыя, ну, гэта Ман-Сіці таксама. Это кажа аб яго патэнцыяле. І Раола, ну, ён з Ла Лігі ўжо прыходзіў, як там вельмі круты трэнер. І Гласнер прыйшоў, яму спатрэбіўся месяц, ён Крыстал Пэлас наладзіў так, што каманда зараз там 6 гульняў без параз ідзе. І каго перагулялі, які футбол паказваюць, як усё змянілася. Камбінацыі, вельмі моцная абарона стала. Ну, вельмі класная трансфармацыя, да, таксама на будучы сезон уже такі масток перакідаюць, то вельмі цікава за імі паназіраць. Вулфс, можна ўзгадаць, як яны спынілі Тоттенхэм, вось, калі ў пачатку сезона, менавіта
на выездзе з Вулверхэмптонам. Калі не першая, то там другая страта пунктаў была ў Тоттенхэма. І заўжды тут было складана гуляць, і не толькі ў гэтым сезоне. Я прыгадваю ад гульні і з Ман-Сіці там было складана, ну, Ман-Сіці пастаянна там цяжка гуляць, яны там і прайгравалі. І Ліверпуль там нічыі пастаянныя. Ну, Фулхэм у гэтым сезоне для іх сезон скончыўся паўфіналам Кубка Лігі. У іх там трафеяў няма, яны і ў гэтым Фіналам Кубка Лігі для Ліверпуля. Это быў паўфінал супраць Ліверпуля. Яны гулялі супраць Ліверпуля ў паўфінале, і вось гэта для іх былі матчы сезона. Калі б яны прайшлі у фінал, яны хацелі вельмі кубак хочуць, бо ў іх там няма зусім. Ну і вось калі яны ўжо Ліверпулю прайгралі па суме там паўфіналаў, сезон для іх як бы скончыўся, ну яны там гуляюць, паказваюць добры футбол. Былі ў іх там вельмі прыгожыя гульні з Тоттенхэмам, тым жа, калі яны перагулялі, іх там разбамбілі проста. Так, гэта вось вельмі такая там 5, 6 каманд у сярэдзіне. Ну, Вэст-Хэм сюды дадамо, я лічу, ўсё ж такі таксама прыкладна яны там. Ну, яны вось паказваюць патэнцыял усёй лігі, і ну, чаму менавіта лічаць гэту лігу такой. І вось мне падабаецца, што гэта менавіта трэнерскія каманды, а вядома, там ёсць гульцы, которые, можна сказаць, вось ён найлепшы, не паўсюль, але ў некаторых клубах, которые меюць вялікі ўплыў. Але мне падабаецца, што мы перш за ўсё размаўляем пра трэнераў, што там няма чалавека, аднаго гульца, который просто цягне на сабе ўсё. Вось у мінулым сезоне, напрыклад, можна як прыклад узяць Райса у Вэст-Хэме, але ўсё ж такі гэта гулец, які меў вялікі ўплыў, але ўсё ж такі гэта каманда Моэса. Яны гуляюць так, як гуляюць каманды Моэса. Ну так. І вось тое ж самае можна сказаць пра Фулхэм, Вулфс. Крыстал Пэлас мы пакуль што яшчэ толькі знаёмімся з гэтым трэнерам у Крыстал Пэлас. Мы яшчэ не ведаем, што будзе ў наступным сезоне. Ён пакуль увогуле Крыстал Пэлас як каманда заўжды цікавая. От, ну, колькі я іх гляджу от за АПЛ, яны заўжды былі цікавыя. Нават калі Віера быў у Крыстал Пэлас таксама тое ж самае, так. Ну, а зараз Гласнер прыйшоў, ну, гэта вельмі моцны трэнер, які там у Германіі добра трэніраваў. Ён Франкфурт вывеў таксама, ён там падарыў надзею. Яны выйгралі ж пры ім Лігу Еўропы. Ён не той, што падарыў, ён прынёс ім там першы трафей Еўракубкаў там за невядома колькі гадоў. Таму Крыстал Пэлас на наступны сезон гэта вельмі цікавы праект. І за іхняй палітыкай, ну, пра наступны ўжо будзем потым казаць. І вось ён менавіта зараз даў Крыстал Пэласу гэты штуршок, што каманда як бы аднавілась, і яны вось пачалі, хаця, ну, яны і пры Ходжсоне паказвалі, ну, бывае часам добры футбол. Можна прыгадаць нічыю з Ман-Сіці. Ну так, гэта было вельмі рэдка. Ходжсон гэта ўсё ж такі ўжо вельмі такі, як бы, я б назваў нават дрэўні трэнер, як бы, ён, мне падаецца, ўжо не паспявае за сучасным футболам. Ну, а вось калі прыйшоў больш малады трэнер, і з такім падборам гульцоў вось мы бачым, што можна рабіць і як гуляць у АПЛ. Таму гэта вельмі цікава. Так, тут проста гэта каманды... Вось заўсёды, калі каманды паказваюць нешта, як, напрыклад, у гэтым сезоне, я заўсёды спадзяюся, што ў наступным сезоне не будзе рэгрэсу. Бо гэта каманды небагатыя, у них няма магчымасцяў купляць шмат добрых гульцоў. І вось я проста кожны раз спадзяюся, што у наступным сезоне проста не будзе горш. А можа некаторыя з гэтых камандаў вось пачнуць біцца за топ-10. І проста каб была у нас гэтая інтрыга, бо праз гэта дзеля гэтага мы глядзім АПЛ, таму яна нам падабаецца, бо мы хочам вось бачыць, каб такія каманды з сярэдзіны прыязджалі да Ман-Сіці, да Арсеналу, да Ліверпуля, і каб яны бралі там пункты. Ну, так і ёсць. Ну, вось той же Вэст-Хэм, калі от пра Райса мы ізноў кажам, ну, без праблем, мне падаецца, яны зараз без Райса абыходзяцца.
знайшліся ў іх і там і Пакета. Ну, мне Ну, падаецца, яны не моцна заўважылі яго адсутнасць. я бы не сказаў, бо вось э, пасля матчу з Чэлсі, калі хіба пасля матчу з Чэлсі, я забыўся. Але мне здаецца, што так. Пасля таго, як яны прагулялі 5-0 супраць Чэлсі, у Давіда Моэса запыталіся, а чаму вось такі вынік? І ён сказаў толькі адно: прайс. Што мы не Ну, не можам ведаю. вось Мне падаецца, абараняцца, яны так абараняцца, ён столькі працы выконваў. Мне падаецца, яны проста ўжо к канцу сезона зараз стаміліся. Ну, яны ж паказвалі, ну, вельмі нармальныя вынікі для іх, як бы. Яны вось былі каля зоны еўракубкаў увесь час. І як бы, ну, к канцу плюс у іх дадаўся ж яшчэ вось Ліга Еўропы, яны дайшлі таксама далёка вельмі. Это ўсё выцягвала з іх сілы. Ну, безумоўна, я ж кажу, што не тое, што там сышоў Райс і яны там за выжыванне змагаюцца. Не, яны зноў жа ж былі ў зоне еўракубкаў, білі за еўракубкі. Проста вось ім, магчыма, да, ўжо і Моэсу таксама не хапае, там, не ведаю, ці удачы, ці нейкіх там якасцяў сучаснага футбола таксама. Ну, я думаю, што калі б у іх застаўся Райс, то яны б... Я проста ўпэўнены, што яны біліся нават за топ-5. Тут, калі паглядзець на табліцу, 11 пунктаў розніцы. Гэта пункты, которые яны трацілі супраць камандаў слабейшых за іх. А з Райсам было б больш гэтых пунктаў усё ж такі. Ну, магчыма, не ведаю. Я не прыхільнік таго, што там выдзёргваеш аднаго гульца і як бы клуб так не павінна быць, што гэта тады за каманда. Не, ну, такія гульцы, гэта вось як Райс у Вестхэм, цяпер у Арсенале, як Галагер у Чэлсі. Гэта гульцы, которые робяць усё. Я разумею, што калі мы кажам пра нападнікаў, тыпу, не ведаю, Мбапэ, Халанд, то так, гэта не павінна так працаваць, бо ўсё, што... гэта гучыць смешна трошкі, што ўсё, што яны робяць, гэта проста забіваюць галы, гэта не зусім так. Ну, да. Тым больш пра Мбапэ, Холанд, можа, яшчэ так. Але вось у паўабароне часам гэта гульцы, як Скоулс у Манчестер Юнайтед у свой час. Гэта гульцы ўсё ж такі, которые робяць усё. І без іх вельмі цяжка. Вось. А мы ідзем далей. Мы ідзем далей, і наступная у нас бітва за топ-6. Гэта Манчестер Юнайтед, гэта Ньюкасл, гэта Чэлсі. І перад апошнім турам кожная з гэтых камандаў можа трапіць у Лігу Еўропы. Пакуль што мы яшчэ не ведаем, ці гэта будзе Ліга Еўропы, ці Ліга канферэнцыі. Усё залежыць ад фіналу Кубка Англіі. Але гэта бітва за топ-6. Ну так, это самае гарачае. Так, я бы сказаў, што нават як фанат Чэлсі, я не чакаў, што перад апошнім турам я буду, шчыра кажучы, упэўнены, што топ-6 гэта месца за Чэлсі. Ну, безумоўна, пасля такога пачатку сезона цяжка было чакаць ад Чэлсі чагосьці станоўчага. Там увогуле ўсё было жахліва, але ўжо ж гэту статыстыку мы пісалі ў канале, што ў 24-м годзе толькі тры лідара маюць больш пунктаў, чым Чэлсі. І вось якраз такі ў 24-м годзе яны паказалі, што ну, Чэлсі паказвае, Пачціна нам паказвае, чаго ён жадае, што ён хоча. Ён знайшоў пазіцыі гульцам, ён зматываваў гульцоў гуляць, ну, ім спатрэбіўся час. І як бы Чэлсі паказвае, што там уже казалі, што Пачціна аут, але не, усім трэба даць час. І гісторыя з Чэлсі гэта нам пацвярджае чарговы раз. Ну і сюды ж яшчэ дадамо проста овер-перформанс ад Палмера. Шыкоўны сезон. Яго прызналі ўжо лепшым маладым гульцом. Я думаю, сюды ж можна дадаваць і лепшае падпісанне, на маю думку. Таму... Ну, так, можна так да, і Чэлсі ўвогуле, як бы, яны могуць нават у пяцёрку забрацца, але гэта малаверагодна. Хаця, калі паглядзець на форму Тоттенхэма,
Хаця калі Ну, паглядзець не, на ну яны форму вельмі Шэфілда, не, там яшчэ горш. ну Тоттенхэм вельмі добра гулялі супраць Ман-Сіці, і Ман-Сіці нават я бы не сказаў, што гэта была Не, я маю на ўвазе... я не хачу казаць, што яны не заслугоўвалі перамогі супраць Тоттенхэму, але яны не былі лепшай камандай на полі, нашмат лепшай. Ну не былі, я кажу увогуле, калі глядзець, у Тоттенхэм 5 матчаў, 4 паразы. Таму, як бы, ну, тут проста што Ну, яны Шэфілд. гулялі не супраць Каб гэта Шэфілда, быў не так. Шэфілд, Так. да, каб гэта быў не Шэфілд, то Чэлсі была б, спадзяваюся, нават у топ-5 забрацца. Так. Таму вось так. Ну, Чэлсі, што можна сказаць? Малайцы, Пачціна трымаўся сваёй, як бы, лініі, рабіў, што, як бы, як ён бачыць гэты праект. Ну, бачым усе тыя гульцы, якіх палівалі там у сацыяльных сетках брудам, там усе зараз больш-менш гуляюць. Так, пра гэта таксама паразмаўляць трохі, бо ёсць, напрыклад, Кол Палмер, пра которага, ну, вядома, мы ўсе кажам, што дзякуючы яму, і гэта праўда, што шмат пунктаў былі зароблены дзякуючы яму. Ёсць гульцы, як Нікалас Джексон, на которага ўсе кажуць, што гэта ён не варты гэтых грошай, што ён не дрэнны нападнік. Але па статыстыцы, напрыклад, усе кажуць, што Сака гэта проста адзін з найлепшых вінгераў у свеце, але з гульні без пенальці Джексон забіў больш, чым Сака. І вось мне здаецца, што на працягу ўсяго сезону усе, ну, гэта нібы так павінна быць, але ўсе глядзяць на Чэлсі праз прызму таго, што яны выдаткавалі амаль мільярд, так? Ну, яны пасля таго, як прыйшоў Бойлі, яны мільён патрацілі. Не мільён, мільярд. Ой, мільярд. Так. Яны выдаткавалі мільярд, і што яны павінныя... Там сярэдні ўзрост каманды 23 гады, яны хіба трэцяя найбольш маладая каманда ва ўсёй Еўропе. Ну, сярод топ-лігаў, канешне. І вось усе чакаюць... Ну, і яшчэ варта дадаць, што таксама я пару дзён таму бачыў статыстыку, колькасць дзён сумарная гульцоў з траўмамі. Ну, і там, напрыклад, усе часта кажуць, што вось у Манчестер Юнайтед ці там у Ньюкасл. І там у суме было каля 300 дзён у Манчестер Юнайтед і ў Ньюкасл. У Чэлсі гэта каля 500 дзён. Гэта проста нерэальная лічба. Калі вось купілі Нкунку, у мяне нават ёсць сябр, бо я ніколі, шчыра кажучы, не звяртаў увагі такой на Лейпцыг у мінулым сезоне, і я не ведаў, хто такі Нкунку. І вось мне сябр кажа, што у наступным сезоне даведаешся, он будзе шмат галоў забіваць для Чэлсі. І я глядзеў перадсезонку Чэлсі, і як гулялі Нкунку з Джексонам разам. Гэта проста... Мне здаецца, што я такой пары не бачыў з часоў, вось калі Драгба і Аналька гулялі разам у Чэлсі. Вось нешта такое я пачуў. І адразу першыя матчы Нкунку... нават перад матчам сказалі, што... Перад першым матчам сказалі, што Нкунку будзе апераваны, і патрэбны будзе нейкі час. І пасля гэтай аперацыі вось мінуў ужо год, а Нкунку згуляў толькі некалькі матчаў. І вось хочацца проста, каб людзі не размаўляюць пра тое, што лідары Чэлсі, лідары, которые павінныя былі быць лідарамі, шмат з іх не гуляе, і амаль не гуляла. Не, Чэлсі, да, я ж кажу, ім спатрэбіўся час. Пачціна прыйшоў, да, магчыма, можна сказаць, што Пачціна праваліў перадсезонку, раз яны такую першую палову правялі. Але мы бачым, што... Вось тут я не згодны, бо я кажу, у прадсезонцы яны вельмі добра гулялі. І першыя матчы... Не, а першыя матчы былі супер.
Матч супраць Ліверпулю гэта быў Ну, вельмі добры матч. Першыя матчы э, нават першыя там 5 ці 6 матчаў у кожным матчы Чэлсі былі лепшай камандай. У них просто не атрымлівалася забіваць. Нават калі яны прагулялі 1-3 Вэстхэму ў другім туры, Чэлсі былі лепшай камандай. І мне Чэлсі на пачатку сезону вельмі падабаліся, і мне нават я разумеў, што гэта маладая каманда, і мне не быў важны так вынік у сэнсе лік, мне было важна тое, як яны гуляюць. Гэта была на пачатку сезону, гэта была найлепшая абарона і каманда, которая стварала найбольшы XG. Гэта каманда, которая павінная была быць на першым месцы. Просто праз 2 месяцы, потом гэта ўжо не была добрая абарона. Яны пачалі прапускаць шмат галоў, а XG як не рэалізавалі, так і не рэалізоввалі. Ну, вось праз гэты XG як бы Джексона і усе кажуць, што ён там правальны трансфер і ўсё такое. Не лічу правальным трансферам, добры гулец. Яму, магчыма, патрэбны час. Хаця, як і ў выпадку з Нунісам, яны ж там галоўныя марнатраўцы моманту. Ну так. То тут проста, мне падаецца, гэта з-за таго, што іх куплялі клубы англійскай лігі, яны заплацілі за гэта значна больш грошай, чым варта было, бо ў іх ёсць гэтыя грошы, і па-іншаму як бы не магло быць. Ну, скажем так, іх развялі на грошы. Бо проста праблема там Нуніса і Джексона гэта тое, што за іх заплацілі там 60 плюс мільён. Не, ну за Джексона 60 не плацілі, там Ну, я там каля 30-40 штосьці, але за Нуніса так, за Нуніса 60. Там 75 увогуле штосьці такое. Так. Там вельмі вялікія грошы. Ну, просто от каб за Нуніса там заплацілі 40 мільёнаў, і было б норм. Як бы ніхто б не казаў. Ну і тое самае з Джексоном. Хаця ў Партугаліі Нуніс гуляў на такія грошы. Вось Джексон цікава, што ў яго не было нейкага суперсезону. Ён гуляў у Вільярэале, і ён не забіваў шмат нічога. Таму, шчыра кажучы, я нават не разумею, адкуль такія грошы. Але за патэнцыял, можа так. Неяк так. Мне вельмі спадабалася. Я таксама пару тыдняў таму пачуў, як Гары Невіл сказаў пра Джексона, што хіба пасля матчу супраць Тоттенгэму ён сказаў, што вось усе мы кажам, што Джексон не забівае. Па-першае, калі людзі таксама пачнуць звяртаць увагу на тое, што ён робіць на полі, ён робіць усё і паўсюль. Гэта не форвард, который просто стаіць і чакае, калі яму дадуць мяч. Ён гуляе з усіма. Ён заўсёды прэсінгуе. Гэта чалавек, у которого просто шмат энергіі. Так, у яго пакуль што не забівае шмат або столькі, колькі мог бы забіць. І вось Гары Невіл таксама дадаў, што вось скажыце мне, просто покажите мне чалавека, который не хацеў бы мець у камандзе Джексона як другога форварда. Просто не першы, а, напрыклад, который будзе выхадзіць на замену, або просто который будзе дапамагаць галоўнаму форварду. І я з ім згодны. Просто цяжка глядзець на маладую каманду Чэлсі, которая пакуль што яшчэ не ведае або толькі пачынае неяк гуляць разам, а яны проста вось шукаюць сваю гульню. Можа яны яе ўжо знайшлі. І я вось таксама прызнаюся, што мае спадзяванні перад наступным сезонам ужо зусім іншыя. Безумоўна. Я лічу нават не на топ-4, можа нават на топ-3. На чэмпіёнства наўрад ці? Не, на чэмпіёнства не, бо супраць такога Ман-Сіці і Арсеналу немагчыма праз год адразу пра гэта марыць. В прынцыпе, могуць Ліверпуль абноўлены з новым трэнерам выціснуць. Хаця таксама ўсё суб'ектыўна зараз. Не, гэта ж проста размова. Калі мы, вось да чаго мы гэта ўсё вялі, што Чэлсі на 6-м месцы, і вось сярод усіх каманд, якія зараз змагаюцца ў апошнім туры, это Юнайтед, Ньюкасл, Чэлсі, Тоттенхэм уже пакінем, яны хутчэй за ўсё 5-е будуць. Вось сярод усіх гэтых каманд Чэлсі лепей, калі браць сезон. Яны прыкладна з Ньюкаслам дзесьці на адным узроўні, і у тых вельмі шмат траўм, але яны значна лепей за МЮ,
Так. Асабліва у 24-м годзе. Яны просто вось нават лепей за Тоттенхэм, я б сказаў. Але просто што правальная першая палова, і вось яны так вылятаюць. Ну, і каб яшчэ не феномен Астан Вілы, хто ведае, Чэлсі мог бы быць увогуле Ну пятым там, вось да? я таксама хацеў дадаць, што шчыра кажучы, вось усе каманды Астан Вілла, Тоттенхэм, Чэлсі, ну можна яшчэ добра дадаць, ну можна, напэўна, туды дадаць Ньюкасл. Гэта каманды, которые просто нестабільна правялі сезон. Ньюкасл і Чэлсі, вядома, Чэлсі добра. Чэлсі невядома, ці праз траўмы яны маглі мець цяжкі пачатак нават калі Тут мелі ўсе гульцоў. тут Мы не ведаем. траўмы, тут Ньюкасл, моладасць. напэўна, траўмы. Ньюкасл, так, траўмы. Тоттенхэм супер пачалі новы сезон. Астан Вілла супер пачалі новы сезон. І Астан Вілла, і Тоттенхэм вельмі дрэнна яго заканчваюць. Мне не здаецца, хапіла што сіл. людзі таксама... Так, мне здаецца, што пра Астан Віллу няшмат неправільна людзі забываюцца пра тое, як дрэнна яны цяпер, апошнія месяцы гуляюць. Бо вось гэта пра тое, што мы казалі, што Чэлсі у новым годзе гэта топ-4 каманда па пунктах. Астан Вілла вельмі дрэнна згуляла і ў кубках, і там нават не павінна было быць барацьбы за топ-4 да апошніх матчаў. А яна была. Ну так, каб не правал Тоттенхэма зусім, вось. Адна перамога ў 5 матчах апошніх. Астан Вілла б не так лагодна пачувалась бы зараз на 4-м радку. Так. Ну і плюс, і што яшчэ можна дадаць, што ангельскія клубы праваліліся ў Еўракубках. То бок патэнцыйна 5-е месца магло быць ліга чэмпіёнскім. І тут уже была б зусім, тут правал усёй лігі ў гэтым годзе, асабліва павыляталі ўсе. Таму, да, Астан Вілла, на яе быў апошні спадзеў, і яна была галоўным фаварытам. Тут не хапіла сіл. Мы памятаем першую палову, як Астан Вілла ішла, яны тады у іх запар матчы былі, калі яны перагулялі і Арсенал, і Ман-Сіці на сваім полі. Яны там увогуле ледзь там, не на першым былі месцы, але там блізкі, яны блізка былі, там некалькі пунктаў. Да. І там усе ўсур'ёз такія, але гэта былі авансы, канешне ж. Агулам па сезону, да. Не хапае гульцоў, як Арсеналу і Ман-Сіці. Так. Каб біцца да канца сезону. Магчыма, да. Штосьці вось ім не хапіла, як бы. Я думаю, пра МЮ нам уже, размаўляць асабліва тут няма пра што. Вось я толькі хацеў сказаць, таксама як фанат Чэлсі, который там штосьці чытаў у сацыяльных сетках, што нават калі Чэлсі былі там на 11-м месцы, а Манчэстэр былі на 6-м, мне ніколі бы не хацелася у гэтым сезоне падтрымліваць Манчэстэр. Бо у них нават была нават серыя матчаў. Я, напэўна, памятаю супраць Фулхэму матч. Я не памятаю супраць каго яшчэ, але ў іх вось была серыя, дзе яны проста нічога не могуць зрабіць, і яны забіваюць на 95-й хвіліне і перамагаюць. Было такое, да. У іх яшчэ можна тут дадаць, што ў іх была вельмі добрая серыя са станоўчых вынікаў. І вось тады мне падавалось, што няўжо Тэн Хаг знайшоў формулу. Тады і Хёйлунд пачаў забіваць, вось яны тады Астан Віллу перамаглі, пасля 2-0 прайгравалі. Але гэта вельмі кароткая серыя. Там, здаецца, 10 матчаў, да. Ось 10 матчаў, і потым ізноў бах, і незразумела, што адбылося. Там каля 10 штосьці там. Магчыма, я просто так... Вось, дарэчы, вось той мусіць спрынт з гэтых 10 матчаў і дазволіў ім зараз змагацца за Еўракубкі. А так бы яны маглі быць на ўзроўні Брайтана і ўсё. Так. Але я бы сказаў, што я бы ацаніў гульню, нават не гульню, а сезон Манчэстэр Юнайтед, гэта просто сезон некалькі матчаў, як, напрыклад, супраць Ліверпулю у Кубку Англіі. Вось у них просто ёсць, была пара матчаў, дзе яны, вельмі добра гулялі. Але калі глядзець на сезон, яны сумна гуляюць. Гэты сезон уже... Часта нават пасля апошняга матчу Уэйн Руні
Хаця гэта не толькі Уэйн Руні, пра гэта кажуць ужо не адзін год, і Маўрыньё пра гэта казаў, што ў камандзе ёсць гульцы, которые проста не хочуць гуляць, которые кажуць, што вось у мяне траўма, і я не хачу гуляць. Я пачакаю на фінал, я на фінал кубку, вось тады я згуляю. У мяне яшчэ еўра будзе летам, мне трэба трымаць, нават не трымаць форму, я не ведаю, чаго яны хочуць. Я не разумею гульцоў гэтай каманды, бо там ёсць проста гульцы, которые не хочуць гуляць за Манчестер Юнайтед або ў футбол наогул. Я не разумею гэтай сітуацыі. І вось гэта толькі ў Манчестера ёсць нешта такое. Ну, вось, да, вельмі цікава, што з Рэшфордам. Мы памятаем у тым сезоне ўсе там вау, Рэшфорд, вау, і там лепшы сезон, там серыю ягонай называюць, колькі ён там забівае, аддае. Што здарылася ў гэтым сезоне? Ну гэта ж яўна штосьці праблема ў сярэдзіне прам каманды з трэнерам, там я не ведаю, ці з гульцом. Ну мы проста гэтага не можам ведаць пакуль што. Яны толькі ўжо калі самі пра гэта пачнуць распавядаць праз пару гадоў. Зараз мы можам гадаць толькі, ну што здарыць? Ну вось ён жа ж быў. Да, у іх з'явіўся Гарнача, як бы Бруно Фернандэш б'ецца заўжды. Вось это адзінкі, Анана як бы акрыяў, знайшоў сваю гульню, мы памятаем, Я які бы быў не сказаў, правал. што акрыяў. Ён проста Не, ну ён зараз там добра вельмі. Не, ну ён лепш гуляе, але ўсё ж Ну. такі зноў памылкі. Ну хаця б не забівае ў свае вароты там кожны матч. Не, ну калі гэта ўжо лічыць за добры ўзровень. Ну так. Мы ж параўноўваем гульца менавіта, які ён быў у пачатку, які ён зараз. Ну Не, ён ну, зараз проста неба і Лепей, зямля. але ўсё ж такі вось калі мы кажам пра брамнікаў, вось зноў ж такі у мінулым сезоне быў ДГ з залатой пальчаткай. І Ну так. з ім не захацелі працягваць кантракт, і у вас Анана, Манчестер Юнайтед на 8-м месцы, яны не забіваюць, і яны прапускаюць шмат галоў, і ў них на 8-м месцы розніца -3, над імі Ньюкасл з плюс 21. Ну так. Гэта статыстыка сярэдняй каманды. Ну, дык Юнайтед і быў сярэдняй камандай. Ты ж паглядзі, як яны гулялі з усімі там, хто вышэй іх. Это толькі ад абароны гульня. Ну так. Я памятаю матч з Ліверпулем на Энфілдзе, калі яны гулялі. Ці вот нават з Арсеналам жа ж можна прыгадаць апошні матч. Ну, яны ж нічога не паказваюць у атацы зусім. Адзін спадзеў, это не прапусціць, і раптам штосьці там выгарыць. Ну, так не павінен гуляць Манчестер Юнайтед. Ну так. Мы ж уже, як бы ты ўжо казаў, што да, яны не гуляюць і заб'юць. І вось гэтыя 17 перамог, там, можа, палова з іх там з розніцай ў адзін мяч на апошніх там хвілінах. Як бы, і нават апошні матч з Ньюкаслом. 3-2 перамаглі, ўсё на тоненькага, як бы Ньюкасл, калі 1-1 быў у пачатку другой паловы, яны, каб Ньюкасл свае моманты рэалізаваў, тут бы пераможца быў бы, ну, іншы. А так трошкі не пашанцавала, трошкі падцягнуў Анана, так Ньюкасл захаваў свае спадзевы на еўракубкі. Ну і я вось яшчэ дадам, што нават перамога, в якую ўвогуле слаба верыцца, у Кубку Англіі, яна не ўратуе гэты сезон. Так, будзе трафей, але ў гэтым сезоне прыгадаць не будзе, што заўзятарам МЮ. Ну, вось некаторыя кажуць, што кубак можа ўратаваць. Ну, можа, але, на маю думку, то не. Ну, мне таксама здаецца, што гэта трафей, который... Я не хачу казаць, што Кубак Англіі нічога не варты, бо гэта неправда. Але ў іх Не, такі варты, безумоўна, варты. Так, але ў іх такі дрэнны сезон, што я нават не ведаю, для каго гэта штосьці ратуе. Гэта, можа, калі праз 10 гадоў мы паглядзім на гэты сезон, і мы ўжо забудземся пра тое, як Манчестер гуляў, Ну, так, вось тады так. Скажем, ну, вось тут же ж кубок быў. Так, але на сённяшні дзень, на нейкую перспектыву... Не, ну ладно, да, можа я, конечно, трошки перагнуў. Ён ўсё ж таки ўратуе, бо трафей ёсць трафей, Кубак Англіі, ўсё ж таки дайшлі, яны выбілі Ліверпуль з Кубка Англіі. Я, напрыклад, не лічу, што Англіі. трэба звальняць Тэн-Хага. Я лічу, што ў Манчестэры ўся праблема ў гульцах. Бо нават людзі размаўляюць пра тое, што Баварыя хоча або хацела Тэн-Хага. То бок добрыя каманды разумеюць, што гэта добры трэнер. Але
Гэта проста Манчэстэр. Гэта як і былыя гульцы Манчэстера заўсёды кажуць, што гэта клуб, у которым няма структуры, у которым тыя, хто кіруе гэтым клубам, яны не ведаюць, што яны робяць і як трэба рабіць. Гэта гульцы, которые вось просто кажуць, што ў мяне траўма і я не хачу гуляць. І вось просто спадзевы, што для фанатаў Манчэстера, што ў наступным сезоне вось у них новы кіраўнік, яны ўсё пачнуць рабіць трошкі інакш і што вось штосьці зменіцца. Ну І да, мне трэба здаецца, дах што тут патрэніраваць. праблема не ў трэнеры. Так, Так, там дах цячэ, ўсё цячэ, там усё ў Юнайтед, там же ж Крыштиану, калі сыходзіў, казаў, што да там всё, блин, засталося, як я ещё. Так, нічога не змянілася. Кухня Што тая там, ж распіл самая. грошай ідзе, ці што? Напэўна, не здарма Так, былі так. гэтыя акцыі, пратэст. Ну, не развіваецца клуб, як мы бачым. То бок усё там, можа, увогуле пры Фергусіне нават усё трымалася толькі на Так. ягоным там А я нагадаю, мегатальным што кіраўніцтве. 15 гадоў таму гэта быў хіба другі, мне здаецца, што другі, але можа трэці клуб па цане, то бок найдаражэйшы быў Рэал Мадрид, заўсёды гэта Рэал Мадрид, а другім у свеце быў Манчэстэр Юнайтед. І дзе гэта ўсё, дзе гэтыя грошы, дзе гэтая якасць, няма. Ну да. Да. Добра, мы хацелі хвілінку пра Манчэстэр, але вось зацягнулася. Так выйшла, да. Трэба спешл рабіць. Так, я толькі хацеў яшчэ пра Тоттенхэм, вось пра цытат, нават не цытату, бо я дакладна не памятаю, але вось пра гэтую размову Постакоглу, што праблема ў клубе і ўнутры, і вось заўзятары Тоттенхэму гэта таксама праблема, што яны хочуць больш прагуляць, каб не даць тытул Арсеналу, чым пачаць выгульваць. Ну так, я ж сёння ўжо нават паспеў пачытаць, што дзякуючы таму, што мы позна записываем, можна эту думку развіць, што ён сказаў: вы не хочаце даць кубак Арсеналу, дык выйграце яго самі. Ну вось так. Я цалкам разумею Постакоглу, што ён кажа, ну, я вось сам, мы пра гэта хацелі паразмаўляць, як бы яшчэ абмяркоўвалі, калі гульня была сама, што адбываецца ўвогуле, што за фігня. Ці можна так рабіць, заўзець супраць свайго клуба? Ну, напэўна, для мяне гэта не стаіць нават пытанне. Твой клуб павінен перамагаць у любой гульні. У любой. І гэта цябе не павінна хваляваць, ці Арсенал стане чэмпіёнам, ці Ман-Сіці. У цябе ёсць Тоттенхэм, у якога патэнцыйна былі шансы за Лігу чэмпіёнаў змагацца. Табе трэба перамагаць у кожнай гульні. Што адбылося? Я разумею, Постакоглу быў проста разлючаны, ён раззлаваўся. Як такое можа быць? Яшчэ на стадыёне гэты быў відос, знялі там, калі прапусцілі гол, ён пабег там за лавай запасных камусьці казаць заўзятараў, што типа, што за фігня? Калі там мы змагаемся, што вы тут, за каго вы заўзееце? Ну, гэта, конечно, я не ведаю. Мне гэта цяжка прыняць. Хоць я не заўзятар Тоттенхэма там, але ўсё адно, такога быць не павінна. Выходзяць гульцы на поле, б'юцца, і ты ж бачыш, як яны гуляюць. Яны гуляюць там, калі не лепей, то нараўне з Ман-Сіці. Так. А вы тут радуецесь, калі яны прапусцілі. І вось калі казаць так, і па-перша, калі вы не хочаце, каб Арсенал перамог, дык вы перамагаеце ў лізе. Так, у іх быў, вось, да, дарэчы, хтосьці ж сказаў таксама, я гэту думку хачу дакладніць, што некалькі ж тураў назад вы гулялі з Арсеналам. Вось там трэба было не даць ім кубак выйграць. Ну так. Ну, хаця яны там шчыра, да, заўзелі, ўсё было як бы добра, але былі кадры, што пасля 3-0 уже сыходзілі таксама з трыбун. Ну, так не павінна быць. Так не павінна быць. То бок у Тоттенхэма ёсць гэта праблема. Вось, напэўна, не здарма, у іх няма тых трафеяў, таму што вось некая такая ўнутраная хімія, яна перашкаджае гэтаму. Нават так, нават гэта можна назваць, што нават заўзятары не гатовыя да таго, каб Тоттенхэм быў топ-клубам. Ёсць такое, да. То бок, яны паводзяць сябе як вось клуб з сярэдзіны табліцы, который вось мы хочам паперашкаджаць, вось і ўсё. Ну так, і гэта таксама важна, бо калі б яны, напрыклад, былі там на 3-м ці на 4-м месцы, ну, можна, хаця я таксама гэтага нічога не разумею, але, ну, напрыклад, можна там зрабіць штосьці дрэннае для Арсеналу. Але ў вас вырашаецца Ліга чэмпіёнаў, а Ліга чэмпіёнаў гэта не толькі месца ў топ-турніры, гэта яшчэ і грошы.
Грошы важныя для клубу, каб купляць новых гульцоў і Да, так. развівацца і біцца за першае Там месца. гульцоў жа ж глядзяць. Гуляеце вы ў лізе чэмпіёнаў? Ну, тады я, можа, пайду ў Тоттенхэм. А, вы не Так, гуляеце ў лізе чэмпіёнаў? Наўрад ці я пайду ў Тоттенхэм. так. Ну, вось. І таму заўзятары фанаты гэтага нібы не разумеюць. І гэта... Ой, так проста Ну не да, павінна яны быць. зараз парадуюцца, напрыклад, заўтра. А калі Арсенал возьме і выйграе заўтра, ну, здарыцца цуд. Так? Ну, і што тады? Ну, то бок, вось гэта яны могуць застацца ў татальным пройгрышы, заўзятары Тоттенхэм. Ну, нельга заўзець супраць это просто, это, ну, якія павінна ж быць нейкая там, не ведаю, кодекс заўзятара павінен быць нейкі, правильно? Так, ну, то ў пачатку сезона мы верым, што мы можам зараз чэмпіёнамі стаць, калі 10 перамог было. Мгм. А ўжо ў канцы сезона давайте прайграем адмыслова Ман-Сіці. Ну, як бы такія вось адбыліся трансфармацыі цягам сезона. Так. Ну, і у нас застаюцца топы. Ужо пастараемся, думаю, не занадта доўга пра гэта ўсё, але Ну ўсё ж так, такі. можна, напрыклад, вось Ліверпуль, можна сказаць, што яны заўтра будуць праваджаць Клопа, гэта галоўная для іх будзе падзея. Яны нават, я думаю, там ніхто не будзе Так. звяртаць на эту чэмпіёнскую гонку, потым паглядзяць дзе-небудзь, а Ман-Сіці добра. Ну, у іх заўтра свой вельмі такі сумны дзень будзе, але яны праваджаюць легенду клуба абсалютную, таму пра Ліверпуль тут казаць. Яны пра Ліверпуль што можна сказаць? Ну, это можа мы будзем калі ўжо падсумоўваць сезон, але яны сталі вось што закладнікамі сваіх магчымасцяў. То бок ад Ліверпуля Мгм. ніхто ж не чакаў чэмпіёнскай гонкі. Усе чакалі, што яны пасля такога сезона, пасля трансфармацыі Так. будуць за лігу чэмпіёнаў змагацца, а яны проста выдалі свой максімум, паказалі шыкоўны футбол. Клоп ізноў даказаў, што ён вельмі круты трэнер. І вось яны да апошняга змагались, ну і дзесьці ў канцы ім там не хапіла энергіі, можа трошкі нейкі крызіс здарыўся з гульцамі. Цікава, можа, што нават пасля першай паловы у Ліверпуля усе матчы заставаліся супраць топаў, которые заставаліся, гэта дамашнія матчы. І таму Ну, то- для Ліверпуля гэта ўсё вельмі добра складалася. Яны напрыканцы сезону яны гулялі толькі супраць камандаў слабейшых за іх. Ну, было бачна, як у іх ось ідзе спаданне формы, было заўважна, калі глядзець усе Так, матчы. так. Ось яны спачатку просто выносяць, потым слабей, цяжэй. От перамогі над Брайтонам, Мгм. перамогі там, калі з мінімальным лікам, там, калі цуда галы Макалістера дапамагалі ўжо. І потым вось здараецца Крыстал Пэлас, параза, у лізе Аталанта іх разбамбіла. Ну, было бачна, што як бы ішоў гэты спад. І Шкада, там вось так, шкада, што гэта мог быць проста звыклы сезон апошні Клопа, і ну мы проста сказалі пакуль да пабачэння і ўсё, а тут вось былі гэтыя ачаківанні. Ну так, ну яны самі. Тут, канешне, цалкам заслуга Клопа і каманды, што яны вось падарылі надзею сваім заўзятарам. Я думаю, у Ліверпулі ніхто не забудзе гэтых часоў з Клопам, бо такога даўно не было ў Гэта клубе. напэўна. Ну, это просто, да. Таму можна... Ліверпуль заўтра праваджае легенду, гэта галоўнае. Яны займаюць 3-е месца. Астан Вілла займае 4-е месца, тут уже таксама без варыянтаў. Шыкоўны сезон. Ну, я таксама думаю, это ўжо падсумаванне сезона, калі пагутарым. Эмеры правёў просто выдатную працу. Таму давай перайдзем уже да Ман-Сіці і Арсенала, што заўтра там чакаць ад гэтых каманд. Ой, што мы можам чакаць? Ну, шчыра кажучы, я думаю, што нікому лёгка не будзе, бо апошнія туры яны заўсёды такія. І ў мінулым сезоне было тое ж самае, была барацьба. І я думаю, што Эвертон гэта каманда, супраць якой не вельмі лёгка гуляць. І я думаю, што для Ман-Сіці супраць Вэст-Хэму таксама будзе зусім нелёгка. Ну, вось калі глядзець статыстыку, то ў Вэст-Хэма як бы няма шансаў зусім. І калі зараз нават глядзець іх форму і іх жаданне гуляць, яны сезон скончылі. У іх няма як бы увогуле ніякай матывацыі. У іх няма... Ну, за што мы можам? Калі от мы тыдзень таму размаўлялі пра МЮ з Арсеналам, мы хаця б зачапіліся за гэту гісторыю, што 16 матчаў, там Арсенал не мог перамагчы.
што МЮ там дома яны ўсё ж такі. Ну а тут за што вот мы можам зачапіцца, чаму Вест Хэм можа унічыю хаця б Не, згуляць? ну, м, я думаю, што хоць я і ніколі не быў прафесіянальным спартоўцам, але мне здаецца, што вось вельмі часта людзі, которые не ў спорце, ім здаецца, што ў людзей няма матывацыі. Яны спартоўцы, у них матывацыя ёсць або павінна быць заўсёды. Я бы сказаў, што гэта дзіўна, калі ў них няма гэтай матывацыі. І гэта тады праблема, бо калі вось мы размаўляем пра Манчестер Юнайтед, там гульцы, которые ёсць нематываваныя, і гэта праблема. А нармальны, просто нават звыклы, гэта нічога дзіўнага. Спартовец, ён заўсёды хоча выгуляць. Яны не выходзяць на поле просто каб мяч пінаць. Не, ну тут І як бы заўсёды, не... тым больш, што заўсёды кожны хоча закончыць сезон добра. Бо тое, як заканчваецца сезон, гэта пераходзіць на наступны. Вось пра гэта у апошніх інтэрв'ю часта размаўляў і Пачетына, і яшчэ некаторыя гульцы таксама пра гэта казалі. Мы хочам добра закончыць, каб добра пачаць наступны сезон. І Вест Хэм, так яны менавіта ж таксама гэта будзе апошні матч Моэса. Ну вось это так, я хацеў сказаць, што магчыма гэта адзіная некая штука, што можа іх зматываваць гуляць. Але я думаю, ўжо там вось я асабіста дакладней тут не бачу ніякай матывацыі для Вест Хэма. Ну вось уяві сабе, тут нават калі ты не прафесійны гулец. А чаму павінна быць матывацыя? Гэта матч, который просто... Гэта матч, які нічога не вырашае для іх зусім. Ну, просто для мяне... Яны не могуць апусціцца ніжэй, яны не могуць падняцца вышэй, нават калі вот матывацыю ў грашах шукаць. Ну не могуць яны падняцца ўжо вышэй. За 9 месца і апусціцца за 9. Як бы. Ну, я не бачу. Просто добра, ну, прыклад, калі... Я не ведаю, ты, напрыклад, гуляеш у футбол з сябрамі, у цябе ёсць нейкая матывацыя гуляць ці не? Ну, навошта ты тады выходзіш? Перамагчы, ёсць, дык я ж не гуляю ўжо. Не, ну а якая матывацыя? Ну, перамагчы, навошта ты? Перамагчы сяброў, каб сказаць яму, вось я цябе перамог. Ну, вось яны у них таксама можа быць такая ж самая матывацыя, просто каб сказаць, што мы перамаглі Ман-Сіці. Мы не далі ім тытул. Гэта... Тут не трэба шукаць матывацыі. Ну, гэта, конечно, цікавая гісторыя была б, каб там заўзятары Вест Хэма ў наступным сезоне там на 2 гульнях з Ман-Сіці спявалі, мы не далі вам тытул. Гэта было б офігенна. Ну, у QPR таксама не было матывацыі перамагаць. Хаця не памятаю, можа яны... У іх была, яны за выжыванне змагались. Ну, добра. Яны змагались за выжыванне, там матывацыя была ого-го. Ну, просто што тут не трэба шукаць матывацыі. Гэта зусім не пра гэта размова. Мы ўсе разумеем, тут нават я не буду тут штосьці прыдумляць. Мы ўсе ведаем, што Ман-Сіці фаварыт, мы ўсе ведаем, што Арсенал фаварыт у сваім матчы. Ну давай так, вось мы у тым падкасці першым шмат там пра адсоткі казалі, хто пераможа. Ну колькі ты дасі Вест Хэму на тое, што яны не прайграюць? Просто не прагуляюць? Просто не прайграюць, нічыю згуляюць, хаця б. Не, ну, каля... Штосьці паміж 20-15, так. Ну, вось, бачыш? Ну, гэта зразумела, але тут пытанне ж не пра матывацыю. Мы ўсе разумеем, што... А ты ўяві, каб яны змагались за Лігу чэмпіёнаў. Зусім іншая матывацыя. Тут ты б не сказаў 15. На нічыю б ты тут ставіў ўжо пад 40. Тут я думаю, я б сказаў, калі б яны гулялі так, як гуляюць цяпер, гэта былі б тыя ж самыя лічбы. Тут пытанне не пра тое, што яны білі быся за Лігу чэмпіёнаў. Гэта проста пытанне, што калі б яны біліся за Лігу чэмпіёнаў, яны б лепей гулялі. Ну, у іх жа ж вось апошнія 5 матчаў, адна перамога толькі. Гэта зусім не пытанне матывацыі. Матывацыя тут проста пытанне то, як яны гуляюць. Мы ўсе ведаем, што яны гуляюць не так добра, як хацелася. Але асабліва зараз, так, мы таксама ведаем, што гэта каманда, которая заўсёды можа
утварыць непрыемную сітуацыю супраць кожнага суперніка. Ну, мне І падаецца, не ў цяперашніх умовах. не, ну што, яны гэта Вестхэм. Тут просто я не разумею, навошта казаць, ну, яны не Шеффілд. Яны ж не Шеффілд. Калі б Ну, у гэта быў апошніх 5 матчах яны як Шеффілд. Не, зусім не. Ну, 3 паразы. Одна нічия. А ў Шеффілда 5 паразаў. Ну, І недалёка. тым больш, што Вестхэм гулялі супраць Чэлсі, супраць Ліверпулю, супраць Крыстал Пэлас, які ў суперформе ў апошнія часы. Ну і так, Ну, з Ліверпулем нічию згулялі, як бы. Ну, не ведаю, я асабліва, як бы, хацелось бы верыць, да, што там будзе змаганне, вот як было з Астон Вілай, напрыклад, калі Ліверпуль і Ман-Сіці за чэмпіёнства змагались, калі Астон Віла да перапынку 2-0, ну, пасля там на 60-й хвіліне 2-0 вела на выездзе, але там быў Джерард, і ён хацеў прынесці чэмпіёнства Ліверпулю. Вось это і называецца, ну, яго была матывацыя, ён зарадзіў. Але ён на полі не гуляе. Ну, ён не гуляе, але ж ён як трэнер. Ён не можа сказаць гульцам, бейцеся за Ліверпуль. Ну, не можа гэтага сказаць гульцам Астон Вілы. Блін, я думаю, там было штосьці такое. Не, ну, можа, нават калі і было. Ну, вось просто падумай. Ты гулец Астон Вілы, і табе кажуць, бейся за Ліверпуль. Мне ўсё адно, я там просто быў Джерард, гэта як бы, ну... Гэта просто прыгожая гісторыя. Ну, прыгожая, да, але, ну, чаму яны так? Ну, Ман-Сіці на Этихадзе 2-0 перамагаць, там Каутіньо ж быў, там было вельмі шмат такіх пераплеценняў, і як бы... Ну, а зараз я просто, ну, як бы, я не хачу зусім зараз хаваць інтрыгу. Гэта тая ж самая гісторыя. Ну, не зусім, бо там там былі Джерард і Каутіньо, але яны не могуць удвох матываваць каманду біцца за Ліверпуль. Гэта была такая ж самая Астон Віла, як сёння Вестхэм, которая, ну, не павінная перамагаць Ман-Сіці ў апошні дзень. Але, ну, гэта футбол у Англіі. Нам тут матывацыя не даць проста суперніку тытул, гэтага хапае. Гэта проста футбол, у які людзі хочуць перамагаць. Тут не трэба шукаць, што, ну, мне гэта нічога не дасць. Ну, гэта калі людзі думаюць пра тое, што гэта мне нічога не дасць, гэта, ну, ты не прафесіянал. Ты можаш гуляць там у 4-й лізе ў Англіі, вось гэта твой узровень. Мне падаецца, якраз таки там наадварот такое не пракатуе. Ах, ты не хочаш гуляць, усё, не гуляй. А вось у АПЛ, мне падаецца, гэтыя зоркі, яны сабе такое могуць дазволіць. Ну, выганіце вы мяне адсюль, я знайду сабе іншы клуб. Мне якраз таки падаецца, на прафесійным узроўні якраз таки матывацыя вельмі важны фактар. Той же ж Гвардзіола ў сярэдзіне гэтага сезона казаў, што ў нас праблемы з гэтым. Мы трэбл узялі, і ў нас як бы праблемы, ну, новых выклікаў няма. Разумееш? Мне падаецца, што гэта важна. І таму вось я усе гэтыя чыннікі бяру, што Вестхэм такі-сякі зараз, і што, ну, ім увогуле няма што лавіць. Адзінае, што ты кажаш, там не адзінае, а два мы знайшлі такіх, за што можна зачапіцца, гэта што можна ў наступным сезоне спяваць. Мы забралі ў вас чэмпіёнства, гуляць, калі з Ман-Сіці. І вось, што яны Моэса, як бы, праваджаюць, як бы, можна таксама. Ну, і таксама, калі, ну, я лічу, што гэта ўсё без сэнсу, але калі мы ўжо там пачалі шукаць матывацыі, ёсць гульцы такія, як Пакета, которых Ман-Сіці хоча купіць. Ну, даказаць, што... Ён хоча паказаць сябе. Таксама, ну, шчыра кажучы, у Вестхэме хапае гульцоў, которые могуць хацець паказаць сябе. І самае цікавае, трэнер, так, або прадацца ў нейкі інны клуб. У іх як бы хапае гульцоў, якія на контратаках добра гуляюць, да? Так. Таму як бы, ну, Вестхэм мог бы, канешне. Ну, верыцца ў гэта, ну, проста. Калі вось мы у мінулым падкасці, зноў жа звяртаючыся, там пра МЮ казалі, ну, там мне больш верылась, хаця вось ты ж казаў, здаецца, што там без варыянтаў увогуле Арсенал пераможа. Ну, там і была лёгкая гульня для Арсеналу. Яны забілі адзін, і гэта проста каманда, которая разумее, што мы не прапусцім супраць Манчэстера. Ну так, яны бачылі. Спакойна гулялі. Да. Так. Ну, то бок, а вось тут яшчэ менш, там мы знаходзілі штосьці шукаць, а тут у мяне проста, ну, я не бачу за кошт чаго, як бы Ман-Сіці можа тут не перамагчы. Я, не ведаю. Інакш да гэтага падыходжу. Я
мы тут зноў паўтаруся, мы ўсе ведаем, што Манчестер Сіці фаварыт, мы ўсе ведаем, што гэта там суперкампутер, да которага заўсёды звяртаюцца ў Англіі, ён дае на перамогу Манчестер Сіці 83%, калі я не Так, так. памыляюся. Мы ўсё гэта ведаем, але ёсць гэтыя 17%. І Ну, ёсць, так. таму казаць, што тут няма шансаў, ну гэта неправда. Гэта жыццё, у которым адбываецца ўсё, што заўгодна. І казаць, што у Вэст-Хэма няма шансаў нават згуляць унічыю, гэта таксама неправда. Просто Ну, мы ведаем, што хутчэй за ўсё праз тыдзень, нават не праз тыдзень, а ўжо заўтра такое, ўвечары заўтра, мы праз... будзем да. размаўляць пра тое, што Манчестер Сіці чэмпіён. Гэта хутчэй за ўсё. А як яно будзе, ну мы ўжо даведаемся Ну, заўтра. то бок, да, вось што мы бачым. Арсенал адстае на 2 пункты, у іх лепшая розніца. То бок, іх задаволіць нічыя Ман-Сіці і перамога з любым Так. лікам, як бы. І ўсё, яны чэмпіёны будуць, але, ну, падавалось бы. Але, ну, вось мы ізноў жа кажам. Вэст-Хэм, я паглядзеў статыстыку, яны там Ман-Сіці не перамагалі на Эціхад ужо вельмі даўно. А ім не трэба перамагаць. Ну, і нават унічыю не гулялі. У іх там адзін раз штосьці атрымалось, здаецца, і ўсё. Таму гэта такое вельмі складана. Я памятаю чэмпіёнскую гонку 3 гады, здаецца, таму, калі якраз такі Вэст-Хэм умяшаўся і падкінуў тады гэтых у полымя дроў, калі яны ўнічыю згулялі. Але тады і каманда гуляла, яна неслась. Тады Вэст-Хэм быў вельмі крутой камандай. А зараз не адчуваецца гэтага. Вось яны вылецелі з еўракубкаў, і дрэнная форма ў апошніх матчах у АПЛ. Ну, зразумела, там супернікі такія, але ж і заўтра супернік будзе яшчэ складаней, самы складаны, я б сказаў. Таму тут, ну, калі от браць зараз такую міні-апытанку з табой зладзіць, хто будзе чэмпіёнам, Ман-Сіці ці Арсенал? Ну, мы аддамо Ман-Сіці хутчэй за ўсё. Але там дзесьці на падсвядомым узроўні будзем верыць у цуд, у казку нейкую, да. Ну, проста, каб гэта была прыгожая нават гісторыя. проста, тут ужо залежыць, хто каго падтрымлівае, але проста я думаю, што, напэўна, бальшыня з нас хацелі бы, каб проста было б цікава. Можа, там галы на апошніх хвілінах, што заўгодна. Ну так, гэта было б самае цікавае. Можа, Вэст-Хэм заб'е першым, напрыклад, і проста у нас мы пачнем верыць. Так, вось штосьці такое. Ну, гэта было б цікава, да. Каб Вэст-Хэм забыў першы, это было б класна. Тады б мы пабачылі б раз'юшаны Ман-Сіці, які там проста ўціскае. Ну, мы ўжо такое бачылі не так даўно. Але таксама, бо мы тут пра Ман-Сіці, хочацца сказаць, проста шкада, што у такога арсенала не атрымліваецца перамагчы ў лізе. Я таксама вось у апошнія дні часта размаўляюць пра тое, што некаторыя пачынаюць дыскусіі, хто лепшы, або чые каманды былі лепшымі, напрыклад, Гвардыёлы ці Алекса Фергюсона. І там ужо пачынаюць параўноўваць, што каманды Фергюсона ніколі столькі пунктаў не мелі, што там трэба было заўсёды менш пунктаў, каб перамагчы ў Англіі. Ну так. А цяпер вось у нас гісторыі з Ліверпулем, которые там 90 пунктаў або амаль 90 і не перамагаюць. 97 там у іх было, яны не сталі чэмпіонамі. Так, нават 97. Ці 98 нават, штосьці такое. У Арсенала таксама, ну, хутчэй за ўсё, калі мы так ужо размаўляем пра гэта, хутчэй за ўсё будзе 89. І гэта таксама не перамога. Ну да. Ну это ўсё за Гвардыёлы. Так. І гэта каманда з адной з найлепшых абаронаў у лізе, толькі вось Чэлсі ў 2004. Хіба яны менш прапусцілі галоў. Там, мне здаецца, было 25 або 24 у Чэлсі, у Арсенала ўжо 28 яны прапусцілі. І ну проста шкада, і нават невядома, ці штосьці зменіцца ў наступным сезоне, бо невядома, ці ў Манчестер Сіці хтосьці захоча змяніць каманду, бо казалі пра тое, што Бруна можа сысці. Ну так. Ці ён пойдзе, ці не.
замест Ну, яго хтосьці будзе іншы. Ну вось будзе тады месца для Фоден, каб Фоден і Дэ Брёйне гулялі разам. будзе месца для Палмара. Не, Палмер, думаю, не вернецца да Манчэстера, бо ён проста ведае, што ён там не будзе гуляць столькі, як у Чэлсі. У Манчэстер Сіці ніхто, нават Дэ Брёйне не гуляе кожны матч. Ну, Родры гуляе, калі здаровы. Толькі Родры, бо ён не прагульвае Ну. так ужо панад год. Ну да, Арсенал, канешне, вельмі добры сезон, як бы показалі. І настолькі збалансаваная каманда, вось глядзіш проста ва ўсіх лініях, у абароне, у атацы, яны у іх же шмат матчаў, дзе яны там забівалі плюс 4, 4 плюс, там 5 галоў. Вельмі шмат. І былі б, канешне, моманты там розныя, там з Лутанам позняе перамогі, але такія перамогі таксама патрэбны, каб Як думаеш, ці патрэбны форвард? Ці ім бракуе нападніка? Цяжка сказаць. Магчыма. Ну, якога нападніка? Блін, яны забілі 89 галоў. Другі паказчык у лізе. Ну, гэта вельмі шмат. Толькі ў Сіці 93. Не ведаю. Ну, вось я думаю, што так. Гэта цяжкае пытанне, але... Ну, я вось можа, вось чалавек, ведаеш, калі вось такія сітуацыі, як з Лютанам, што можа нападніку прасцей... Калі ёсць добры нападнік, тады прасцей лічыць на тое, што вось такія галы будуць. Бо тое, што там Райс забівае на апошніх хвілінах, і гэта было там і супраць Манчэстер Юнайтед, і супраць Лютана, напрыклад. Ну так, да. Ну гэта такія сітуацыі, на которые можа... Ну я не ведаю, можа яны лічаць на гэта. Ну і вядома, што яны павінны лічыць на гэта. Але проста, можа, мне здаецца, з нападнікам было б усё ж такі крыху прасцей, можа, у некаторых матчах. Агулам на сезон, я думаю, што гэта не вельмі паўплывала, але мы таксама бачым, што Арсеналу не хапае 2 пункты. Можа, вось у гэтым адным нейкім матчы, калі б быў нападнік, можа, ўсё ж такі штосьці... Ну, мы ж уже казалі, што са Астон Вілай. Як можна было прайграць на сваім полі? Ну, зразумела, Астон Віла вельмі сур'ёзны супернік, але вы ў чэмпіёнскай гонцы на сваім полі, нельга. Ну, хіба Арсенал гуляў лепей, і Арсенал вельмі добра. Першая палова вельмі добрая была ад Арсеналу. Ну, добра гулялі, але вось менавіта ў гэтым матчы, да, яны як бы не забілі, і вось той матч стаў як бы вырашальным. Ну, хутчэй за ўсё. Так. Як бы ўсё было ж у іх руках на той момант. Так. Таму, да, вось такой драбніцы не хапіла, да. Сюды ж можна... Вось самае цікавае, што, да, яны прайгралі Астон Вілі дома, а яшчэ ж перад Боксінг Дэй яны прайгралі Вест Хэму на сваім полі 2-0 таксама. І там, як бы, вось такія матчы, іх не павінна быць, калі ты змагаешся за чэмпіёнства, асабліва, калі ты змагаешся з Ман-Сіці за чэмпіёнства. Ну, так. То бок такіх памылак нельга. Ты як бы можаш там прайграць Ман-Сіці лепей на Этіхад, да? Ну, чым ты вось прайграеш Вест Хэму і Астон Вілі. Хаця таксама не самыя ж такія слабыя каманды. Але на сваім полі 0-2, 0-2. Ну, вось такія вынікі, якія, хутчэй за ўсё, і вось тая драбніца. Хаця мы ж кажам пра іхнюю моцную абарону, і тут яны прапускаюць 2 галы, але не забіваюць. Ну, цікава, магчыма. Хаця Кай Хаверц раскрыўся пасля ўжо Новага года. Ён вельмі добра сябе пачаў паказваць. Набраў форму. Магчыма, калі Кай Хаверц будзе ўвесь сезон такі, то, можа, і не трэба ім нападнік, то і не ведаю. Цікава наогул, як вось, амаль на пачатку я казаў пра то, як людзі глядзяць на Джексона, а ў яго галоў з гульні столькі, як у Сакі. Такая ж самая гісторыя ёсць з Хаверцам, толькі я забыўся, з кім яго параўноўвалі. Мне чамусьці здаецца, што можа з Палмерам, што Палмер і Хаверц забілі аднолькавую колькасць галоў з гульні. І мы кажам пра тое, што Палмер гэта супергулец, а Хаверц, нічога такога пакуль. Не, вядома, што... Палмер проста ўварваўся, так, ведаеш ён. Не, ён маладзейшы, вядома, так. Але таксама, калі мне цікава, што вось людзі часта кажуць пра пенальці, але пенальці таксама трэба забіваць. Так, трэба. І тут проста наогул вось такая думка пра тое, што гэта як размовы, я не ведаю пра тое, хто лепш, Роналду ці Мессі. Гэта мы ўсё
Мы заўсёды пра гэта кажам з нейкім кантэкстам. Бо ўсе гульцы розныя, яны гуляюць у розных камандах, яны гуляюць па-рознаму. І тут столькі фактараў, што трэба проста глядзець вось як у другой палове сезону Кай Хавертс шмат рабіў для Арсеналу. І гэта добра. Вельмі шмат, Так. Я б сказаў, яны нараўне з Трасарам, ось, ну, Так, у так, атацы. так. Адныя з лепшых. Трасар, як прыйшоў таксама, ён, хоць як бы і не гулец асновы, да, але выходзіць, і вельмі важныя галы. Ну, ўжо як бы, да, ён уже гулец асновы. Але, ну, там яшчэ такая ротацыя ёсць, но ўжо больш ён як гулец асновы, да, ён выціснуў. Не, ну гэта таксама гэта як і у Ман-Сіці, так і ў Арсенале вельмі не шмат гульцоў, которые заўсёды у асноўным складзе. Ну, мне падаецца, гэта якраз такі не тое, што Ман-Сіці, так павінна быць у сучасным футболе. За колькасці такой інтэнсіўнасці і за колькасці матчаў. Так, і асабліва ў наступным сезоне, калі ўсё ўзрастае яшчэ, і потым всякія там клубныя чэмпіянаты света, я не ведаю, як туды будуць ездзіць, можа будуць там змагацца, не будуць гуляць. Да, ну, то бок, ну гэта ж таксама немагчыма, ну, мы бачым вось тыя паказчыкі там Астон Вілла, да, вот як яны здалі. Ну, бачна, што яны рэальна стаміліся. Так. Як бы, ну, у нейкіх момантах просто бачна, што ім там бяжыцца цяжка, і ўжо там на 10-й хвіліне ўжо заўважна гэта. Ну, блин, таму да, як бы, то бок мне падаецца якраз таки это будучыня, што трэба табе рэальна мець два склады, і у цябе на кожнай пазіцыі будзе аднолькава там замяняць адзін гулец, ну там плюс-мінус. Бо інакш ніяк, ты не зможаш змагацца і за Лігу чэмпіёнаў, і за АПЛ. Это калі Рэал там сабе можа дазволіць, і то. Ну, уже ў наступным разам пагутарым, да? Так. Таму вось такое. Хаця, вон, Байер, Леверкузен таксама, да? Ужо зараз яны там пачнуць, могуць проста ўсталяваць там рэкорды. Ну, пра іх таксама пазней пагутарым. Таму так. Ну, да, можна закругляцца. Думаю, што да. Ну і што, ты думаеш, мы побачым чэмпіёна Манчестер Сіці? Ну, логіка і ўсё вядзе да гэтага, як бы. А я буду спадзявацца, я скажу, што мы побачым Арсенал. Я спадзяюся, што заўтра будзе вельмі цікавы вечар, што будуць сюрпрызы. У нас яшчэ з'явіліся ў апошнія дні вось намінацыі, нават не намінацыі, а ўжо пераможцы. Ужо пераможцы. Хто, як думаеш, найлепшы гулец і найлепшы малады гулец у гэтым сезоне? Ну, я пагаджусь, што гэта Палмер дакладна, малады гулец. Ну, Фоден, блин, цяжка сказаць. Я больш бы аддаваў бы Саліба, ну, як там на абарону больш глядзеў. Але ну Фоден таксама заслугоўвае вельмі якасны сезон. І я бачу, памятаю, нарваўся на нарэзку Фулхэма гульцы, здаецца, перад трэніроўкай. У іх запытывалі, хто лепшы там гулец. І там Фоден, ну, па іхніх там перамог там. Фоден, там, здаецца, 7 набраў. Ну, Англіі усе кажуць, што у Фодена проста фантастычны сезон. Просто гэта таксама і праз траўму, канешне, Дэ Бройна, бо хтосьці павінен быў гуляць, і гэта быў Фоден, і ён вось пачаў гуляць у цэнтры ў гэтым сезоне, бо ён раней заўсёды гуляў больш на фланзе. Цяпер ён гуляў у цэнтры, і ён проста нешта неверагоднае паказаў. Мне падабаецца, што Фоден, ён яшчэ вельмі класна гуляе без мяча, ён вось адбірае мячы, прэсінг, мне падаецца, вось гэта, ну, прафесіяналы заўважаюць шмат. Ну, яны ж гуляюць як бы супраць яго. Яны таксама могуць сказаць, вот ён задзяўбаў мяне за гульню, там, адбегаў ад мяне, не адліпаў, типа. Ну, такія вось рэчы, бо вось нават той гол Тоттенхэму першы, ён жа ж тады, узгадай, ён пабег, гэты адскок няўдалы, ён перахапіў мяч, прарваўся праз дваіх, зрабіў вельмі разумную перадачу, ну, і ўжо тады пайшла галявая атака. То бок, вось гэты пачатак пачаў менавіта Фоден, і вось такіх момантаў было шмат. То бок, ён забіў шмат, ён асістаў зрабіў таксама шмат, але вось колькі такіх яшчэ, як бы, перад галявых момантаў ён стварыў, таксама іх было там з десятак, можа. Таму, ну, Фоден, напэўна, Фоден, хаця мне Саліба вельмі падабаецца, як гуляе ў абароне. Адборы такія, ну, ён мне нагадвае вось Ван Дейка з праймавага. Тут, на жаль, у топах заўсёды гульцы атакі. Ну, так.
Як мы памятаем, Я просто, што да. апошні гулецкі абаронца, который атрымаў залаты мяч, гэта Канавара, а гэта ўжо было амаль 20 гадоў таму. Так. І ну, на жаль, мы больш за ўсё бачым гульцоў у атацы і то, як яны таксама, бо яны і атакуюць і абараняюць, або павінны абараняць. Абаронцы ўсё ж такі часцей за ўсё толькі абараняюць. Таму вось так. Ну, а больш за ўсё галоў ўсё ж такі будзе у Холланда. Я не думаю, што Палмер заб'е там штук 8 заўтра. Ну, і Рая залатая пальчатка, але таксама вось тут менавіта я б хацеў таксама звярнуць увагу на тое, што гэта не толькі Рая, а гэта ўся абарона Арсеналу. Так, менавіта таму ж я і кажу, праца ўсіх. Ну, яшчэ ж там Олі Уоткінс можа стаць лепшым асістэнтам АПЛ. Таксама яго наўрад ці ўжо хтосьці дагоніць. Хаця, можа, Дэ Брюйне з Вэст-Хэмам там заўтра 5 перадач аддасць, ну не ведаю. У Олі Уоткінс зараз на першым месцы па асістах, здаецца. Калі я нічога не блытаю. Я, шчыра кажучы, пра гэта забыўся. Так, ён на першым месцы. Ён на першым таксама месцы. вельмі моцны сезон. А там цікава, што на другім месцы не толькі Дэ Брюйне. Там на другім месцы Дэ Брюйне, Морган Гібс Уайт з Ноттингем Форесту, Ентоні Гордон з Ньюкасл, Паскаль Грос з Брайтон, Кол Палмер з Челсі, Салах з Ліверпулю і Тріп'е з Ньюкаслу. Усе яны, ну там розніца 3, да? Там усе яны па 10 асістаў, а Уоткінса 13. Так, Таму калі хтосьці зробіць хэт-трык з асістаў, ну яны толькі дагоняць Уоткінса, а Уоткінсу таксама ж гоняць. Тады там будзе два месцы, два пераможцы. Два будзе месцы. Мы ж памятаем, як было 3, здаецца, да, у адным сезону. Сон Хён Мін, Мане і Салах, мусіць. Не, там быў Мане і Сон Мін. Напэўна, па 2 было некалькі разоў. Ну нават не некалькі, гэта не так рэдка, я бы сказаў. Ну так. Калі мы кажам пра галы. Вось, таму так, я думаю, што на гэта можна закончыць. Ёсць што, цяпер ёсць што паслухаць і пра што падумаць і паразмаўляць перад апошнім турам у Англіі. Ну, а мы ўжо вернемся, думаю, што ў наступным тыдні мы будзем размаўляць ужо не толькі пра Англію, мы будзем размаўляць пра ўсе чэмпіянаты. Ну так, мы там уже закрыем Бундеслігу, як бы. Трэба ўжо ісці глядзець Бундеслігу, там давайте развітваць. Адміну яшчэ шмат працаваць. Так, ну а пакуль што мы зноў дзякуем за тое, што вы нас паслухалі. Пішыце, каментуйце, размаўляйце з намі. І будзем чакаць наступнага заўтрашняга вечара. Будзем глядзець, я буду, напэўна, глядзець усе матчы паралельна. І будзем чакаць вынікаў і ўжо будзем размаўляць пра іх у наступным тыдні. Таму дзякую ўсім і да пабачэння. Всё, пакуль, сябры.